Хейт у мяне быў. І булінг быў, да? Ого-го. Вот, і мне падаецца, булінг адна таксама з прычын, чаму я сышла з публічнасці. Розную дзіч пісалі у плане у цябе там уши цыганскія. А ще неяк мне пісалі рукі селянкі. Вот это я вообще прикола нават не зразумела. Па-першае, а што дрэннага в руках селянкі? А па-іншае, ну рукі ёсць. Это бред, я разумела. Але бываюць моманты, асабліва калі ў цябе РХП, і на фоне стрэса я разумею, што я набрала. Я реально набрала ж кілаграм 16 зверху. А вось зараз 8-10 з мяне сышло, і я разумею, што каб вярнуцца в норму, ну, паступова, павольна, але таксама, бо я адаптуюся, бо я з псіхолагам займалася, я вучуся зараз прамаўляць свае эмоцыі, але в моманце, калі ты глядзіш на сябе ў люстэрка, і ты сабе не падабаешся, і ты не разумееш, у чым праблема, таму што ты намагаешся сядзець на дыетах, там займацца, але ты ўсё роўна срываешся, ну, таму што праблема-то псіхалагічная, і калі табе прыходзіць некае паведамленне ў фармаце фу, ты толстая. Я табе шчыра скажу, я пакуль да псіхолага не пайшла, я пастаянна на нейкіх то дыетах. У мяне спорт быў кожны дзень. Я не худзела, таму што гэта ўсё было эмацыйнае. Гэтым асноўная праблема. Калі табе і без таго баліць, і табе в эту болі. Нават дурні, нават калі ты галавой разумееш, што гэтыя людзі не маюць ніякага значэння ў тваім жыцці, але чапляе.